Вы слухаеце падкасты свабоды. Гутаркі з Янам. Аўтарскі падкаст Яна Максімюка. Проза ягоная, пераважна гатычная, яна страшная да сёння. Мы з ім размаўлялі часта пра Яна Баршчэўскага. Я падумала, што вось у Густава Адольфа Бекера моцнае ўсё ж такі падабенства з Янам Баршчэўскім. Хаця, канешне, самі монстрыкі, так бы мовіць, іншыя, там ёсць усё ж такі вадзяны дух. Нават консул прыязджаў з беларускай амбасады, там сказаў некалькі слоў. Просто потым беларускія літаратары заўважылі, там пайшло, прасілі вершы, каб друкаваць у часопісах, але я гэтага не чакала. Сёння ў нас гутарка з Ангелай Эспіносай Руіс, ішпанскай беларусісткай і беларускай паэткай. Нагодай для гутаркі стала гістарычная, не баюся ўжыць гэтае слова, падзея. 4 верасня 2019 году ў Мадрыдзе на філалагічным факультэце універсітэту Камплютэнсе прайшла паспяховая абарона доктарскай дысертацыі Ангелы на тэму «Сімвалізм народнага паходжання ў прозе Яна Баршчэўскага і Густава Адольфа Бекера». Гэта быў першы выпадак абароны дысертацыі, якая прысвечаная беларускай літаратуры ў Гішпаніі. Ангела, віншую вас з абаронай доктарскай дысертацыі «Сімвалізм народнага паходжання ў прозе Яна Баршчэўскага і Густава Адольфа Бекера». І адразу пытанне да тэмы вашай дысертацыі. Хто такі Густава Адольфа Бекер? Беларусу павінна быць сорамна, што ён раней не чуў гэтага імя? Па-першае, дзякуй вялікі за віншаванне, за добрыя словы. Не павінна быць сорамна. Я ўвогуле лічу, што ніколі не павінна быць сорамна за тое, што чагосьці не ведаем. Я гляджу на гэта як на шанец пазнаёміцца з нечым новым, патэнцыйна файным, цікавым. Гэта акурат гішпанскі рамантык, чыя роля ў гішпанскай літаратуры, яе развіцці прыкладна такая, як у Яна Баршчэўскага для беларусаў, для беларускага літаратурнага працэсу, гістарычнага працэсу таксама. Ці самі гішпанцы пра яго ведаюць, наколькі ён папулярны пісьменнік у Гішпаніі? Калі б мы маглі параўнаць яго з нейкімі рамантыкамі з ангельскай літаратуры ці з нямецкай, дык гэта чалавек, скажам, кшталту Байрона, Кітса ці... Так, гэта хіба што самы вядомы гішпанскі рамантык. Прыкладна як Байрона ведаюць, як Шілера ведаюць. Так, вывучаюць яго творы ў школе. І прозу, паэзію пры тым. І нават ён пры жыцці не друкаваў свае мастацкія творы, ён быў журналістам. І нават некаторыя журналісцкія тэксты таксама разглядаюцца. Гэта вельмі вядомы пісьменнік у Гішпаніі, вельмі любімы ўсімі гішпанскімі школьнікі. Таму што вельмі лёгка чытаецца, проза ягоная, пераважна гатычная, яна страшная да сёння, да сюль. Таму дзеці, падлеткі і дарослыя, натуральна, з задавальненнем чытаюць Бекера, і ўсе ведаюць, прынамсі чулі, калі не чыталі. Маглі забыць, у школе я чытаў тое-сё, але, дакладна, большасць гішпанскага насельніцтва ведае імя Густава Адольфа Бекера. Гэта хутчэй за ўсё сітуацыя ў кожнай літаратуры, што мы класікаў ведаем, а вось творы мы помнім ці не. Вы завучвалі на памяць ягоныя вершы, ягоныя рымас, калі былі ў школе? Не, мы ўжо па памяці не вывучаем амаль нічога з літаратуры, нарэчы. Гэта вельмі папулярна ў беларускіх школах, і я ведаю, што таксама, напэўна, і ў чэшскіх, а ведаю, у польскіх таксама вывучаюць творы ці часткі тых твораў. У нас не модна, ці не модна, я бы сказала. Мае бацькі вывучалі, мноства вершаў, памятаюць дасюль гэтыя кавалкі, а нас не вучылі так. Давайте я вас яшчэ запытаю пра такое тэхнічнае пытанне. Вось скажыце, доктарская дысертацыя ў гішпанскай універсітэцкай сістэме – гэта тое самае, што кандыдацкая дысертацыя ў Беларусі? Я бы сказала, што так, але ёсць адрозненне ў тым, што гэта апошняя дысертацыя, якую можна абараніць у Гішпаніі. Гэта еўрапейскі PhD,
як бы. Ага. Ну, і вядома, потым ёсць пэўныя званні, якія можна атрымаць, але па вялікім стажы працы, напрыклад. Ну, або калі шмат гадоў публікуеш. Але, ну, паводле таго, ну, у Беларусі, я так разумею, можна яшчэ абараніць доктарскую. Так. А у нас ужо гэта апошняя ступень. Ну, як бы, Так, ну, на гэтым усё, потым працуй. Так. Даследуй, друкуйся. Ясна. Пра Баршчэўскага і Бекера, чаму вы выбралі якраз да сваёй дысертацыі, я вас запытаю крышку пазней. А мне яшчэ хочацца запытацца, бо я прачытаў у Вікіпедыі, што вось ступень магістра вы атрымалі на катедры беларускай філалогіі Варшавскага універсітэту. Ну, мне, як беларусу з Польшчы, натуральна, гэта цікава. Як вы апынуліся на той катедры і чаму? Чаму на той канкрэтна? Ці чаму я пайшла на беларускую філалогію агульна? Бо... Чаму вы пайшлі Ну, на беларускую філалогію агульна і чаму раптам пачалі з Польшчы, як бы скажем, ваш Ага. шлях? Ну, я ў Гранадзе скончыла бакалаўрыят, і гэта была славістыка. Акурат, ну, агульная славістыка. Там руская мова, польская была, балгарская. Вось, я польскай мовай пасля універсітэта валодала. І ў мяне была магчымасць вучыцца ў Польшчы бясплатна. Я вельмі хацела на беларускую філалогію, вельмі хацела на магістратуру, а калі я паглядзела, як у Беларусі гэта ўсё, ну, па-першае, цана даволі высокая для замежнікаў, для студэнтаў. Ну, гэта калі добра памятаю, ну, які БДУ, напрыклад, ці лінгвістычны, так? Мінскі. Ну, гэта 3-4 тысячы еўра толькі за вучобу, а потым яшчэ пражыванне, гара папераў, бюракратыя. Ну, я падумала, у Польшчы акурат ёсць беларуская філалогія, ёсць магістратура, ёсць добрыя выкладчыкі, ну, і палякі, і беларусы там працуюць. Ну, яшчэ лягчэй будзе, ну, мне віза не патрэбная, нічога не патрэбная. Нам, як грамадзянам Еўрапейскага Саюза, бясплатна вучыцца. Ну, я паехала ў Варшаву. Ясна, вы паехалі ў Варшаву ўжо як бакалаўры славістыкі, і там, скажем, Так. колькі вы гадоў у Варшаве? Год, 2 гады, пакуль давучыцца да магістратуры. І, натуральна, чым вы займаліся? Трэба ж там таксама напісаць нейкую магістарскую працу. Так у вас якая тэма была? Так, ну, гэта 2 гады. Праграма ідзе. Ну, я пісала магістарскую пра паэзію Міхася Стральцова. Ну, гэта і не той жанр, і не той перыяд, зусім іншае, але у мяне быў навуковы кіраўнік прафесар Мікалай Хаўстовіч. Я так і падумаў. Беларусі. Да. Вось. І ён акурат спецыялізуецца в галіне літаратуры 19 стагоддзя. Ён вялікі эксперт таксама менавіта па творчасці Яна Баршчэўскага. І ў мяне, безумоўна, паявілася зацікаўленасць да гэтага перыяду, да беларускага рамантызму, да Баршчэўскага канкрэтна, канешне. І ён сам прапановва казаў, ну, а можа быць, калі будзеце пісаць кандыдацкую, ну, можна было б напісаць якую параўноўчую працу, ну, там, можа, нешта агульнае ёсць усё ж такі. Ну, мы з ім размаўлялі часта пра Яна Баршчэўскага. Я падумала, што вось у Густава Адольфа Бекера моцнае ўсё ж такі падабенства з Янам Баршчэўскім. І чым далей, глыбей я чытала, аналізавала, тым мацней я пераконвалася, што там ёсць добрае поле для даследаванняў і аналізу. Так, я так сабе падумаў, што якраз Мікола Хаўстовіч вам сказаў пра Баршчэўскага. Ён жа пераклаў гэтага шляхціца Завальню, правда, на беларускую мову? Так, так. Вы яго чыталі Баршчэўскага, я маю на ўвазе у польскім арыгінале ці ў перакладзе Хаўстовіча? Ну, і той тэкст, і другі, і... Ну, вядома. На адной і на другой мове. А скажыце, ну, Так. калі вы прыехалі ў Варшаву, дык вы, відаць, і не гаварылі па-беларуску. Вы зараз гаворыце Не, я па-беларуску? гаварыла па-беларуску. Гэта ўжо была магістратура. Вы ўжо гаварылі ў Варшаве? Немагчыма вступіць на магістратуру без ведаў. Ну, як бы магчыма, але вельмі цяжка было б скончыць. Разумею. А я сабе падумаў, а ад каго ж вы вучыліся беларускай мове ў Гішпаніі? Там былі выкладчыкі, якія ведалі гэтую мову? Не, я сама дома вучыла, я самастойна.
Самастойна вы вучыліся? Ой, бачыце, як цікава. Я вам скажу, вы гаворыце абсалютна без акцэнту. І каб я не ведаў, што я званю гішпанцы, я падумаў бы, нармальна, я пазваню некаму ў Менску ці там у Гародні. Слухайце, каб ужо закончыць гэтую польскую справу, мне таксама, канешне, як беларусу з Польшчы цікава, ці былі вы калі-небудзь на Падляшшы, дзе кампактна пражывае невялікая беларуская меншасць у Польшчы? Вы туды ездзілі ці не? Была. Мяне запрашала арганізацыя АВБА. Ага. І я выступала там у іх, чытала вершы, тому што вы, напэўна, ведаеце, што я таксама пішу вершы на беларускай мове. Канешне, І трэба ведаю. сказаць, што ніводная яшчэ публіка не прымала мяне так цёпла, так файна, як тамака. Ну, так добра, што вы маеце такія добрыя ўспаміны якраз з Беластоку. Слухайце, так запытаю вас менавіта крышку пра вашу дысертацыю, бо ж, я думаю, большасць людзей яе не ўбачыць, ну, хіба што яна выйдзе ў Беларусі. Якія паралелі вы ўбачылі ў творчасці Баршчэўскага і Бекера? Ну, тут нам, скажем, глыбокага аналізу не трэба, але, так скажем, збольшага. У двух словах, можа, скажу, што фокус маёй дысертацыі, майго даследавання быў на падабенстве ў падыходзе да фальклорнага матэрыялу, да тых сімвалаў, якія паходзяць менавіта з папулярнай літаратуры, народнай творчасці і яшчэ ў структуры іх празаічных твораў, таму што ў Бекера ёсць такі твор, як «Паданні», па-іспанску «Легендах» гэта будзе. І там у яго вельмі падобны, дарэчы, матыў, вельмі падобны да шляхціца-завальні Яна Баршчэўскага. Гэта пра маладога чалавека, які едзе ў манастыр лячыцца, таму што ў яго ці сухоты, ці іншая хвароба, там не гавораць менавіта што канкрэтна. Але хвароба едзе лячыцца. І там ён чуе і записвае розныя паданні, казкі, гісторыі, якія апавядаюць самыя розныя людзі, якія там аказваюцца. Яшчэ ён записвае іншыя гісторыі або ўзгадвае, што чуў у розных месцах, там у Севілі, у Таледа. Але пераважна, гэта такая ж самая структура. Маем нарацыю на двух узроўнях. Па-першае, ёсць гэты чалавек. У выпадку Яна Баршчэўскага, гэта Ян, так? Гэта племяннік гэтага шляхціца, які едзе да дзядзькі. А ў выпадку Бекера, гэта наратар, які альтэр-эга таксама аўтара. І гэта першы ўзровень, другі ўзровень, гэта ўжо апавяданні іншых людзей, якія яны запісваюць, і Ян, нібыта перакладае таксама з беларускай на польскую. Я хацеў запытацца, бо вы сказалі пра гэтае структурнае падабенства, якое яно відавочнае, а вось калі пра тэмы і пра матывы у Баршчэўскага шмат, скажам, гэтых такіх народных апавяданняў пра розных там русалак, вадзянікаў і іншую чартаўшчыну, ці такія матывы таксама ў Бекера з'яўляюцца? Таксама. Гэта ўсё ж такі гатычная проза, і хаця, канешне, самі монстрыкі, так бы мовіць, іншыя, там ёсць усё ж такі вадзяны дух, жаночы, дарэчы, вельмі падобны да славянскіх матываў. Там ёсць прывіды розныя, там ёсць, дарэчы, сярэднявечныя нейкія там персанажы. Гэта то ж самае, там фантастычныя элементы, і ў выніку атрымліваецца, што яны адаптуюць гэтыя сімвалы да сваёй творчасці і ўжываюць. У абодвух аўтараў таксама маралістычныя таксама рысы, ужываюць хрысціянскую рэлігію, нават каталіцкую, бо і Ян Баршчэўскі католік, і Бекер католік. Дык што вам сказалі прафесары падчас абароны, якія зацвярджалі вашу дысертацыю? Яны былі задаволеныя тым, як вы прадставілі сваю тэму? Думаю, пераважна так. У нас у абароне паводле структуры ёсць лаўдатыё і рэпрабатыё. Яны павінны сказаць нешта добрае, нешта кепскае. Кепскага, не магу сказаць, што гэтага было шмат, гэта ўжо добры знак адразу. І яны менавіта звярнулі найбольш увагі на тое, што праца гэта наватарская,
што гэта адкрывае такое поле, асабліва для іспанскай славістыкі, але таксама для параўнальнай літаратуры, для параўнанняў паміж Беларусю і Іспаніяй, ну не толькі ў літаратуры, таксама культуры і ў розных іншых галінах. Ну, яны былі вельмі задаволеныя тым, што ў гэтым універсітэце, ва універсітэце Камплютэнс у Мадрыдзе абаранялася такая праца, бо яна новая. Ну, гэта першая дысертацыя цалкам па беларускай тэматыцы ў Іспаніі. Увогуле, нават консул прыязджаў з беларускай амбасады, там сказаў некалькі слоў. Што так. Ну так, вы як кажуць, першапраходзец у гэтай тэме. Гутарым з Ангелай Эспіносай Руіс, іспанскай беларусісткай і беларускай паэткай, якая абараніла першую ў Іспаніі доктарскую дысертацыю, прысвечаную беларускай літаратуры. Ангела выдала 3 зборнікі паэзіі па-беларуску: «Раяль ля мора», «Памяць пра будучыню» і «Пом де сьель». У 2017 годзе пры падтрымцы Міністэрства замежных справаў Беларусі яна выдала зборнік перакладзеных ёю на іспанскую мову вершаў Максіма Богдановича пад назвай «Згукі маёй бацькаўшчыны». Будзеце рабіць што-небудзь у беларускай тэме далей у сувязі з вашай акадэмічнай кар'ерай? Мне трэба было б запытацца, а чым цяпер вы будзеце займацца? То бок, скажам, далей пойдзеце ў гэтую філалогію ці, магчыма, памяняеце сабе род заняткаў, напрыклад, у дыпламатыю пойдзеце? Не, ну гэта вельмі добрае пытанне, бо я яшчэ не ведаю дакладна, не магу сказаць нічога канкрэтнага. Я б, канешне, вельмі хацела працягваць свае даследаванні. Вось, напрыканцы месяца паеду ў Вільню на кангрэс, міжнародны кангрэс даследчыкаў Беларусі, які пачнецца 27 верасня. Я пакуль у пошуках розных магчымасцяў, разглядаю варыянты, ну там ці на працу пайсці кудысь, ці на постдактарантуру яшчэ падацца. Ну я разглядаю, карацей, гэтыя варыянты. Пакуль нічога не магу дакладна сказаць. Ну, пра дыпламатыю, дарэчы, таксама момант, але хутчэй за ўсё, калі б і так, то я б пайшла у нейкі культурніцкі дэпартамент, нешта такое, бо я палітыкай не займалася ніколі, гэта не мая спецыяльнасць, і думаю, я б гублялася там. Гаворачы пра дыпламатыю, мне адразу падумалася культурны аташэ, скажам. Вы як спецыяліст, скажам, па славянскіх мовах і у тым ліку па такой рэдкай мове, я маю на ўвазе рэдкую, што да знаёмства людзей з гэтай мовай на захадзе, вы былі там запатрабаваным спецыялістам, так мне здаецца. Добра, Ангела, так цяпер хацеў бы я вас запытаць пра вашу творчасць на беларускай мове, бо это таксама, я б сказаў бы, эвенемент. Это даволі рэдка сустракаецца, што чалавек зусім іншага культурнага асяроддзя, з культурнага кола раптам пачынае пісаць па-беларуску. Дык маё пытанне такое, можа агульнае, калі вам прыйшла ў галаву думка пісаць вершы па-беларуску, і яны вам лёгка даваліся ці цяжка? Трэба было заглядаць у слоўнік, пішучы? Ну, я ў пачатку, я гэта раблю вельмі часта, калі я пачынаю вывучаць новую мову, то я стараюся пісаць нейкія рыфмаваныя, або не рыфмаваныя, але прынамсі паэтычныя творы, паэтычныя. Таму што я мяркую, што гэта дае чалавеку такое адчуванне мовы, да якога вельмі цяжка іншымі шляхамі дайсці. Таму я пачала проста як такую форму моўнай практыкі, гэтую творчасць. Я выкладвала ў такі млог, які у мяне быў, он цяпер мёртвы, праўда. І я не думала, што нехта гэта заўважыць, ці што там. Ну, таму што я не лічыла, што гэта сапраўдная паўнавартасная творчасць. Я проста рабіла гэта, займалася гэтай паэзіяй, або не да паэзіяй, вучнёўскімі гэтымі творамі, каб паляпшаць свой моўны ўзровень. Проста потым беларускія літаратары заўважылі, і там пайшло, прасілі вершы, каб друкаваць у часопісах. Але я гэтага не чакала зусім. Канешне, пачатку цяжка было, і слоўнік зазірала, конечно, вельмі часта. Цяпер
Згадаю, у прынцыпе, я не лічу, што гэта кепска, калі у чалавека ёсць думка, хоча там падабраць самае лепшае слова, якое найлепш падыходзіць да кожнай сітуацыі, або па мілагучнасці выбіраць. Не думаю, што кепска мець ты сінонімаў перад сабой, калі пішаш. Канешне, не кепска. Я, як чалавек, які таксама час ад часу бавіцца ці бавіўся перакладамі, скажу вам, што чым больш чалавек зазірае ў слоўнік, тым лепш для яго. Але вы сказалі, вось паэзіяй вы не думалі стаць паэткай, а сталі, і вас намовілі беларускія знаёмыя і сябры, і потым ужо вы, скажам, узяліся перакладаць Максіма Богдановича. І тут як... Правда? Гэта ўжо, як бы, скажам, вы зразумелі, што вы ў змозе паэтычным словам валодаць. Цяжка было перакладаць Богдановича на іспанскую мову? Дарэчы, лягчэй, чым я думала. Лягчэй, чым я разлічвала, таму што Богданович такі вельмі еўрапейскі, сучасны, у пэўным сэнсе паэт, і ён вельмі добра перакладаецца на іспанскую мову, вельмі файна укладаецца у іспанскія, скажем так, формы або вобраз нават. Я вобразы старалася не змяняць занадта, але ўсё ж такі вельмі лёгка перакладаць. Вось, калі перакладала санеты Янкі Купалы, там было мноства, скажем так, сялянскіх слоў, паняццяў. Я ведала, што гарадскому іспанскаму чытачу гэта будзе ў любым выпадку цяжка чытаць. Я старалася так-сяк абыходзіць або адаптаваць. Вось з Богдановичам вельмі рэдка такія праблемы былі. Вельмі рэдка. Ён вельмі файна перакладаецца. Мне дзіўна, вы сказалі пра тое, што, як бы, скажем, зараз той сялянскі пласт лексікі іспанскай мовы, ён, як бы, крышку забыўся. А, скажам, спадчына Гарсіі Лоркі, гэтыя ягоныя сялянскія п'есы пра Андалузію, сёння ўжо не чытаюцца іспанцамі? Чытаюцца, але самыя сялянскія ягоныя, гэта ўсё ж такі пра цыган, напрыклад, так, романсеро гітано. І гэта чытаецца як экзотыка, і там няма ўсё ж такі пра сялянскую працу. Там вельмі рамантызаваныя сялянскія вобразы. Я меў на ўвазе гэтыя ягоныя п'есы «Ерма», «Бодас де Сангре» і там яшчэ, скажем, гэтая «Дом Альбы». Гэта ўсё ж такі празаічныя творы, гэта драма. Гэта не то, што паэзія. Паэзію чытаеш, і вельмі часта узнікаюць нейкія складанасці. «Ерма», там ўсё ж такі дыялогі жывых людзей, там... калі б я перакладала п'есы Янкі Купалы, я ўпэўнена, што было б лягчэй значна. Таму што па кантэксце, па сітуацыі, чалавек разумее, што там робіцца. А калі гэта паэзія, то няма кантэксту, трэба улаўляць гэтыя вобразы, метафары. Гэта нашмат цяжэй патрэбны ўсё ж такі. Думаю, нават у Беларусі падрыхтаваны чытач. Не кожны зразумее адразу вершы Янкі Купалы. Так, я думаю, я вас разумею. Чаму я запытаў вас пра Лорку? Таму што я пераклаў «Ерму» якраз на сваю падляшскую гаворку. Там гэта драма, так, але там ёсць таксама і песні гэтых андалузійцаў. І яны як бы гэтыя песні, я разумею, для іспанцаў незразумелыя, яны абсалютна незразумелыя для беларусаў на падляшшы. І, правду кажучы, я іх так пераклаў, я іх сам прыдумаў, тыя песні, так хутчэй за ўсё з нашых матываў карыстаўся, што фактычна такі сялянскі фальклор, ён адзін у адзін не перакладаецца у гэтых розных мовах. Так, або са шматлікімі толькі там анатацыямі, тлумачэннямі. Гэта ўжо не паэзія, гэта ўжо чытаецца як навуковы твор. Канешне. Таму трэба выбіраць, і заўжды цяжка трымаць нейкую раўнавагу паміж паэзіяй і арыгінальнымі вобразамі, арыгінальным голасам паэта і разуменнем чытачоў. Будзем паволі, я не хачу вас моцна стамляць, будзем паволі набліжацца да заканчэння, дык мяне пад канец будзе такое пытанне. Каго з беларускіх аўтараў, паэтаў і празаікаў вы найбольш ахвотна чытаеце? Я маю на ўвазе як класікаў, так і сучаснікаў. Некалькі прозвішчаў, калі бы наконец назвалі. Гэта вельмі складана, таму што я вельмі шмат чытаю. І таму кожны дзень амаль змяняюцца гэтыя улюбленыя
паэты і празаікі, але заўжды, акрамя, канешне, Баршчэўскага і Стралкова, мяне заўжды ўражвае проза Максіма Гарэцкага, напрыклад. З паэтаў, калі я пачну называць паэтаў, мы ніколі не скончым. Канешне, што я магу сказаць? Яўгенія Янышчык, якую я пачала чытаць глыбей не вельмі даўно. Так. Вельмі апошнім часам падабаецца. Хто яшчэ падабаецца, з сучаснікаў, напрыклад, ёсць такая маладая паэтка цудоўная Юлія Алейченка. Такія чулівыя вершы. Наста Кудасава, Алексей Артёмаў, яшчэ школа Міхася Баярына, там Ігор Кулікоў яшчэ піша, Галіна Сіўченка. Калі я пачну называць паэтаў, гэта будзе ўжо другое нават інтэрв'ю, амаль такое ж доўгае. Але я думаю, будзе гэтым, якіх вы называеце, будзе прыемна пачуць, што вы іх чытаеце. Так я магу пачакаць яшчэ, як вы нешта прыгадаеце, што вы апошнім часам цікавага прачыталі. Калі ласка. Што я яшчэ чытала апошнім часам? Махарэвіча крыху чытала таксама апошнім часам. Нарэшце дайшлі сабакі Еўропы. Цікавы твор, хаця... Проза Владзіміра Арлова цудоўная. Хаця гэта безумоўна, куды без Арлова. Вельмі шмат твораў, проста я ўсіх не прыгадаю зараз. Вельмі цікавая проза развіваецца ў Беларусі цяпер. Вельмі цікавая паэзія, розныя школы і луч. Вальжына Морт таксама, там цікавыя верлібры у яе асабліва. Часта вы бываеце ў Беларусі? Я стараюся як мага часцей. Я бываю перыядычна, гэта дакладна, прынамсі раз у год, 2 разы. Калі ёсць магчымасць болей, то болей. Але, прыкладна так. Гэта была гутарка з Ангелай Эспіносай Руіс, гішпанскай беларусісткай і беларускай паэткай, якая абараніла першую ў Гішпаніі доктарскую дысертацыю, прысвечаную беларускай літаратуры. Вы слухаеце падкасты «Свабоды». Гутаркі з Янам. Аўтарскі падкаст Яна Максімюка.